Вітаю! Ви глядзіце штотыднёвы выпуск навін палка Каліноўскага, які мы вырашылі запісаць на вуліцы Касуся Каліноўскага, якую кіеўскія ўлады па рашэнні жыхароў горада нядаўна перайменавалі ў гонар героя Беларусі. Дзякуем кіеўлянам за аказаную павагу чалавеку, справу якога працягвае наш полк. Батальёны Літвін і Волат увесь тыдзень праводзілі навучанне асабовага складу. Адбылося 2 баявых выхады, у якіх нашыя ваяры сутыкнуліся з моцным агнявым супрацьдзеяннем ворага – градаў, танкаў і мінамётаў. Абышлося без страт і раненняў сярод ваяроў палка. Таксама на гэтым тыдні мы правялі стрым з удзелам дэпутата Верхоўнай Рады ад кіруючай партыі «Слуга народа» Богданом Яроменкам і намеснікам камандзіра палка Каліноўскага Вадзімам Кабанчуком. Стрым прысвечаны палітычным крокам палка Каліноўскага. На ім былі ўзняты вострыя пытанні, такія як: ці будзе сам Лукашенка дададзены ў санкцыйны спіс Украіны услед за жонкай і чаму гэта не зроблена да гэтага часу? У якім статусе знаходзіцца пытанне, якое знімалася на сустрэчы ў Верхоўнай Радзе аб вяртанні выплат сваякам загінуўшых ва ўкраіне беларускіх добраахвотнікаў? Калі будзе аб'яднанне ўсіх добраахвотнікаў у беларускае вызвольчае войска? Як прадстаўнікі палка Каліноўскага адносяцца да офіса Святланы Ціханаўскай? На гэтыя і многія іншыя пытанні вы можете пачуць адказы, перайшоўшы па спасылцы на канал палка Каліноўскага на Ютубе, дзе ёсць запіс стрыму. Уступіць у нашы шэрагі можна праз чат-бот у Тэлеграме, дзе вам патрэбна будзе запоўніць анкету. Кожны можа знайсці сваё месца ў палку і ўнесці свой уклад у нашу агульную справу – звальнення Беларусі. Калі вы жадаеце падтрымаць полк, то інфармацыю аб тым, як гэта зрабіць, вы можете ўбачыць на экране і ў апісанні да рэлізу, а таксама на нашым сайце. Таксама вы можете падпісацца на нашы сацыяльныя сеткі, каб заўжды валодаць актуальнай інфармацыяй і навінамі палка Каліноўскага. Дзякуй за ўвагу і да сустрэчы ў наступны панядзелак. Жыве Беларусь! Слава Украіне!